Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Сёння наша праграма прысвечана важнай асобе і значнай падзеі 90-годдзю з дня нараджэння Рыгора Барадуліна. Будзем узгадваць нашага любімага паэта і, вядома, творчасць разам з нашымі гасцямі у студыі Радыё Марыя Алесь Камоцкі і Алеся Сівохіна. Вітаю вас, дарагія, шаноўныя нашы людзі. Спадар Алесь, перш за ўсё да вас звяртаюся. Шмат у якіх інтэрв'ю вы ўжо узгадвалі, як пазнаёміліся, як адбывалася супраца з Рыгорам Барадуліным, але час неяк расстаўляе свае акцэнты і па-рознаму адбываецца гэтыя ўзгадкі. Вось на сённяшні дзень што вось такое самае важнае узгадваецца пра Рыгора Барадуліна, менавіта пра вашу асабістую камунікацыю? Ну, ён мне паказаў некалькі такіх важных рэчаў. Па-першае, ён мне так назаўсёды патлумачыў, што слова – это вялікая сіла, што слова – это вельмі важна, што слова – это, як сказаць, можа быць і самым галоўным па жыцці, але і тое, што слова тым і добрае, што яго можна казаць, можна не казаць, можна слухаць, можна не слухаць, і тое, што для людзей, якія займаюцца словатворчасцю, то слова – это толькі матэрыял. Это ні ў якім выпадку не нейкая не мэта. Карацей, я ўжо тое, што я сказаў, уже непроста. І да гэтага мне было таксама непроста разабрацца. Але дзякуючы Барадуліну я проста стаў спакайней ставіцца да таго, што я раблю, што я пішу. І у мяне бывае так, што адзін радок у мяне праходзіць, можа і 20 рэдакцый, пакуль ён ляжа канчаткова, як мне падабаецца. Таму вот словам не можна раскідвацца і там неяк грэбаваць, але слова трэба цаніць, але не настолькі, каб так, што яго ўжо не можна было сунуць ці замяніць іншым. Вот такое вот паняцце ён мне і прывіў. Так жа ж яшчэ тое, што, напрыклад, калі ты хварэеш, то існуе много лекаў, і тым больш, што яшчэ часамі выдумляюць яшчэ новыя, даюць новыя назвы старым і ўсяка такое, але самым галоўным лекам па жыцці ўсё роўна ад веку з'яўляецца праца, і калі ты працуеш, ён, дарэчы, працаваў да самага апошняга дня. Калі ўжо не мог пісаць, яму дапамагала жонка, запісвала, і ў мяне ёсць нават апошніх некалькі вершаў, якія напісаны рукой Валентины Михайловны, таму што ён хацеў мне перадаць гэтыя вершы, але сам напісаць не мог. Вот. І это паказвае, як чалавек ставіўся да працы, як ён... Тут просто не хочацца казаць нейкія банальныя словы, там, любіў, шанаваў. Просто працаваў усё жыццё, ён запісваў всё. Вот, дарэчы, чаму ён мяне не навучыў, так тое, што ён рабіў кожны дзень, і ён занатоўваў нават всякія дробязі па жыцці. Нават у яго былі занатаваныя, калі ён там удала каму-то кніжку падпісаў, гэта занатоўвалася. Сёння так было, вот, сёння так. І вот кожны дзень вёў такі дзённік. І у яго всё было сістэматызавана так вельмі крэпка. У мяне, напрыклад, это не прывілася, і у мяне ўсё раскідана. Мне много вершаў, якія нават прыблізна год не скажу, у якім это пісалася. Гэта не навучыліся, тое навучыліся. Яшчэ ён быў такі чалавек, з якім можна было абсалютна, як это кажуць маладзёны, не фільтраваць базар. Вот. Грубавата, можа. Але сапраўды, ніколі не думалася, што можна сказаць, што, не дай Бог, я тут не тое скажу. Не, мы гаварылі просто ўсё, што так. Калі нейкая там крыўда ўзнікала, яно тут вырашалася, аказвалася, што хутчэй за ўсё цябе неправільна зразумелі, чым ты хацеў пакрыўдзіць. Вот это таксама, это вельмі каштоўна, і калі яго не стала, вот это такое, вот такіх размоў мне стала вельмі крэпка не хапаць, потому что, пераважна людзі
хорошие все, але не со всеми можно все говорить. Ну вот некое такое, вот з асноўнага, калі шмат чаму яшчэ многа мы адзін аднаму. Я спадзяюся, што таксама нешта яму, што мог даваць, даваў. Там, скажем, ён прасіў, я яму выдумляў назвы для нейкіх твораў. Ён казаў, што мне вельмі добра атрымліваецца назвы выдумляць. Выдумлялі. Так вот, так і жылі. Вельмі было добра, і я вельмі ўдзячны Богу, што так паслаў мне такога, тут, як сказаць, і сябра, і старэйшага там, сябра, і, проста я не ведаю, як это назваць, але чалавек, з якім, як ён адзін раз сказаў, супала разьба. Тэхнічным тэрмінам такім. А якая песня была першая, якую вы выканалі на словы Рыгора Барадуліна? Першая, яна была, я яе ўжо нават і не помню зараз, але яна была напісаная, калі мы яшчэ не былі знаёмыя. Была такая песня «Дзяўчына мыла валасы», і верш Барадулін напісаў у 61 годзе, а мне тады яшчэ было 3 гады, ён уже пра дзяўчын пісаў, і уже як это яму падабаецца, а мне яшчэ ў 3 гады не да таго было, але вот подрос, дагнаў трохі, песню напісаў такую. І это была адзіная песенька, напісаная на верш Барадуліна да знаёмства. І калі мы там, выпадковае наша было такое даволі знаёмства, адзін раз выпадкова мы супала, мы на адной нейкай імпрэзе мы разам выступалі, нешта разгаварыліся, і пашло, і тады ўжо неяк зачапілася за тое, што я вельмі хацеў рамансы. У мяне не было рамансаў, я збіраўся ці то перакладаць, ці то што, не мог напісаць нармальна тэкста. А ён сказаў, ён бы хацеў таксама, і мы сталі проста, ён пісаў, чытаў мне па тэлефоне. Тады яшчэ мабілкі не надта былі распаўсюджаны, толькі пачыналася. Звычайны хатні тэлефон. Он мне это чытаў, я запісваў з яго словаў это ўсё праз трубачку, і тут жа сидзеў, нешта выдумляў і спяваў яму у зваротны бок, таксама па тэлефоне. Мы нешта абмяркоўвалі, і, дарэчы, пра слова я ўжо казаў, а тут было такое, што калі мне нешта не падабалася, не то, што не падабалася, а паэзія і тэксты песень – это трохі розныя рэчы, і таму, калі в паэзіі это можа быць так, але па нейкіх такіх паказчыках трохі нейкія тэмпарытмы, трохі нешта такое, трохі ў стапу не трапляе, там это самая мелодыя, і бывае, што быццам бы ўсё добра, а калі спяваеш, то не надта выходзіць. І калі яму такое казаў, што мне трохі муліецца, так ён перарабляў это, але ў гэтым плане ён быў чалавек даволі жорсткі ў тым, это выяўлялася, што ён, скажем, браў і даваў мне не адзін варыянт, а 3, скажем так. А мне уже праблема выбора клалася на мяне, а это, как я лічу, што ўсё-таки жорстковато трохі. Даў, я ўзяў, а тут сядзіш, сам выбірай. Трохі ён мяне самае так, пакаранне было з яго боку ў тым, што ты хочаш там, на. Вы выбіралі з 3-1, альбо рабілі 4-й варыянт? А всяко там было. Дарэчы, пра варыянты было такое, ёсць такая кніжка, навошта кніжка такая ёсць у нас, і яна як вынік вот этих наших перазвонаў. То есть ён званіў і казаў нейкую фразу, а я мусіў са свайго боку нейкае толкаванне этой фразе даць, як я яе разумею, ці трошки что-то з этой фразой зрабіць. І я ці то там нейкую коску дакідваў, ці то слово падмяняў, ці что-то такое. І у нас была такая гульня у этой фразы. Я ж кажу, што я паколькі стаўлюся да свайго неяк не так скрупулёзна, не так акуратна, як ён, і ў мяне ясна, што это не зафіксавалася, а ў яго, оказывается, гады збіраліся гэтыя фразы, і калі то ён мне ўзяў, это все показаў. Я кажу, так трэба кніжку рабіць. І мы выдалі такую кніжку, и, он кажа, так напишем, что это мы напишем. А мне как-то стало, и думаю, калі двойное прозвище на книжце этой,
Не. Так мы пагадзіліся на тым, што это адзіная кніжка, дзе я лічуся рэдактарам. Вот. І лічыцца, што аўтар кніжкі на вокладцы пазначаны Барадулін, а я там у канцы напісана, што рэдактар Алесь Камоцкі. Але мой асобнік этой кніжкі падпісаны рукой Барадуліна, і там напісана аўтару этой кніжкі ад удзячнага чытача. То есть мы наблыталі за тым усім, і, дарэчы, Быкова, да, жонка, пасля як яна глядзела эту кніжку і ведаючы Барадуліна даўна, і так яна яшчэ так трохі: «О, вот это Грыша, а вот это не Грыша». І так вот. Ну, карацей, было і такая забава. Ну, карацей, вельмі, ну, як то можна сказаць, што я шчаслівы быў ад такога знаёмства. Ну, і зараз это застаецца, хаця 11 гадоў уже практычна як одна хвіліна, правда, ну, як ёсць. Спадарня Алеся, мы, вядома, ведаем вершы Барадуліна з дзяцінства, але вось калі вы адчулі, што гэта вот ваш паэт ужо у такім у сваёй творчасці? Я адчула, калі упершыню пачула рамансы, вось пра якія Алесь казаў, і адразу адчула, што вот гэта тое, што я хацела б спяваць, оно мне вельмі блізка, і папрасілася адразу ж у Алеся, ці магу, ці мне можна. І таму што вершы і люблю розныя, і чытаю з задавальненнем, і ў тэатры мы з задавальненнем іх чытаем са сцэны, са студэнтамі, але вось рамансы ўсё ж такі засталіся надоўга ў мяне ў душы. Мы, калі писали эти романсы, это же два мужика писали, и там романсы были, ну, мы ж не один одному спевали, мы мели на увазе нейкіх жанчын, и он свое, я свое, а калі по Алесю эти романсы трэба было неяк адаптаваць, то тут же ж уже з другого боку разворот на 180, і наш уже павінна ад імя жанчыны спяваць, і Барадулін праўкі уносіў, каб это можна было такое вот не я кахаў, я забыўся, а это так я кахала там і так далей. Так можа Алесю попросім что-то спець з этого. Ну тады можа вось гэты раманс, які я і першы, і пэўне першы і спявала, і дагэтуль вельмі люблю. Мне не хапае вашай цішыні, у якой чуваць, як вейка ападае. Мне не хапае вашай вышыні, у якой знікае знічка маладая. Так светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі. Мне упэўненасці вашай не стае, мне не хапае вашага адчаю. Я забываю ростані свае, і ва ўспамінах смеласць пазычаю. Так светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі,
мне не хапае вас і толькі вас. Ручны жаўрук даўно жыве у блакіце, а вы мяне ці ўспомнілі хоць раз, як не лістом ды крэхам, адкажыце. Так светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі. Праспяваю таксама романс. І праспяваю, можа быць, я зараз адно за адным это зраблю. І просто праспяваю романс і праспяваю тое, што я пісаў у той жа час паралельна сваё. Вот так вот, можа? Княгиня Хараства, я верный ваш холоп, капрызаў ваших неотступны лёкай, и кольки навальниц не отгуло, мне не наблизиться до вас далекой, и кольки навальниц не отгуло, мне не наблизиться до вас далекой. Я ведаю, что и не ведаете вы, кто у вас одну нахабно закаханы, кто только думкою об вас живы, и на крыжи милостью крыжованы. Як нябёсамі дзяцё, каб у прыгнечанай душы світала і радуецца, як дзіцё жыццё, што на зямлю лагода завітала. Зірне на вас зарок, забудзем іх, без вас прыдворня уздыханцаў гіне. Так ведайте, что першым сярод іх я ваш холоп, покорнейший княгиня. Ну, это ён тады так думаў. А я пра тое ж самае тады пісаў трохі з другім рытмамі. А, прабачце, это ж трэба, ўсё ж трэба помніць. Пра мінулыя сны не збіраюцца ў будучы дзень, перапіўшы дажджу, іх па часе раскідвае жнівень, а навокал жыццё, не здзіўляючы болей ідзе, і нібыта ў ім я нанова сустрэцца мажліва. Фантастычная ноч будзе з пятніцы на панядзелак, калі восень аддасць тое, што шкадавала вясна, калі бабіна лета адновіць былую надзею, і калі табе ўдасца мяне пры сустрэчы пазнаць. Ды зноў ты не там,
адкуль бачна бывае мяне. Я хачу зразумець, для чаго мне патрэбны той позірк, калі восень як сон пачалася ў мінулай вясне. Дык няхай нібы сон, непрыкметна мінаючы пройдзе. Фантастычная ноч будзе з пятніцы на панядзелак, калі восень аддасць тое, што шкадавала вясна, калі бабіна лета адновіць былую надзею, і калі табе ўдасца мяне пры сустрэчы пазнаць. Пра мінулыя сны не збіраюцца ў будучы дзень, перапіўшы дажджу, іх па часе раскідвае жнівень, а навокал жыццё, не здзіўляючы болей ідзе, і нібыта ў ім нам нанова сустрэцца мажліва. Фантастычная ноч будзе з пятніцы на панядзелак, калі восень аддасць тое, што шкадавала вясна, калі бабіна лета адновіць былую надзею, і калі табе ўдасца мяне пры сустрэчы пазнаць. Ну вот такая вот у нас была тогда розніца ў светапоглядах. Вы казалі пра кнігу, якая важная і незразумела, хто там больш аўтар. А які вось музычны праект, які вы разам рабілі, вот пакінуў такі у вашай памяці след і з'яўляецца важным для вас? Ну, просто у нас не адзін такі праект. Так, у суме, калі разабрацца з таго, што можна аднавіць, потому что много писалася, просто написалася і забылася. Дарэчы, тут мы с Алесей недавно капанули і знайшлі і для яе нешта з таго, што ні разу не выконвалася. Просто нам тады было напісана, але ніякім чынам не запісана. Вось. А спачатку мы сталі, конечно, рабіць эти романсы, што вылілася ў такі альбомчык, які называўся «Зорка спагады». І самая простая песенька з гэтага альбомчыка «Зорка спагады», яна аказалася самай запатрабаванай. Там два акорды пераставляюцца, прыгожа гітара іграе. Ну, я просто адзін это і не сыграю зараз, тут трэба две гітары. Вось. І пастаянна на ўсіх канцэртах «Зорку спагады» давай. Недавно я, разбираючы архіў, знайшоў такую цыдулку, якія на канцэрце прысылаюць. І цыдулка была такая, што мужчына, які так спявае, мужчыне, які так спявае «Зорку спагады», можна дараваць усё. І другая палова пытання: якія вы яшчэ песні спяваеце, за якія можна дараваць усё? Вот. Так я думаю, что это, мусіць, это самое галоўнае з тых песен, за якія можна дараваць усё, і мне і Барадуліну, дарэчы. Вось. Ну, это быў такі першы праект, а пасля быў праект, які спачатку называўся «Псальмы і балады». І он так, ну, быў запісаны на касеце, так, все это, але пасля прайшоў час, і мы з Віслаўскім, з Александром, мы как-то так вырашылі неяк аднавіць гэты праект. Ён памяняў назву, стаў называцца «Вяровіца». Па тэкстах і па ўсім гэтым мелодыцы засталося тое самае, але дадаўся туды Віслаўскі, які зрабіў аранжыроўкі, і якія там ад паланэзаў і кракавякаў да нейкіх класічных матываў. Там мы такую стракатую эклектыку впіхнулі в музыку. Не ведаю, насколькі удаўся там. Это не беспрэчны такі праект, але тым не менш мы яго зрабілі праз гадоў
15 больш пасля таго, як быў гэты запісаны першы псальмы і балады. Барадулін напісаў больш балад, чым я паклаў на ноты, на музыку. І тады яно неяк не прагучала. Тады неяк некаторыя спяваліся на канцэрціках, але я не давёў да канца. Тут сталі ўзнікаць яшчэ другія нешта. Тады вельмі многа было всякай работы, і не ўся да канца даводзілася. Ну вось, і пасля, праз гады, калі ўжо, где-то ў 12-м, канцы ў 13-м годзе, я яму паабяцаў, што я вярнуся да романсаў. Сезонны кашель, это не заразны, это нормально. Вот. І вярнуся да гэтых романсаў і выдам новы такі вот дыск. І мы зрабілі так, што выбралі 20. Яно трэба было аздобіць эту кніжку. Мы вырашылі, што будзе кніжка з тэкстамі і дадатак дыск. Кніжка з тэкстамі думалася, як аздобіць, а пасля я падумаў, што яе трэба аздобіць фотаздымкамі такіх парачак, але не такіх парачак, як адразу прыходзяць на розум, а такіх парачак, якія ўжо жыццё пражылі. І там некаторым там і па 90 гадоў людзям, таму што ў 18 гадоў на конкурсе прыгажосці перамагчы дапамагае прырода, а калі вы захавалі прыгажосць і ў 70-80 і туды і далей, то вот это сапраўды прыгажосць, это ўжо сапраўдная прыгажосць. І там не ўсім, канешне, па 90, ёсць такія маладзёны па 60, але, дарэчы, і Барадулін з жонкай туды патрапіў на ілюстрацыі на это. І вот перамяжаліся з гэтымі парачкамі нашыя тэксты, і дадаўся дыск з запісам гэтых. Вось. І я не паспеў трохі, ён выйшаў у канцы 14-го года. То есть Барадулін яго не пабачыў, як і не пабачыў выбранае, якое яму таксама абяцаў і зрабіў, але таксама спазніўся. Это называецца «Сны са сны», і там ніякай музыкі. Я просто з вершаў Барадуліна выбраў тое, што мне самае такое, што мне падабалася, і ён начытаў это все. І уже пасля ён стаў трохі горш, не трохі, ён горш стаў размаўляць уже апошнія там гады, але мы яшчэ паспелі зрабіць, што ім начытаная, вся кніжка прачытаная на дыску, там дыск ты дададзены, вот, яшчэ яны нават можна знайсці там всё. Зоркі нашыя ў небе без нас пазнаёміліся выпадкова. Мы якраз на зямлі ў гэты час прашапталі спрадвечныя словы. Мы якраз на зямлі ў гэты час прашапталі спрадвечныя словы. Зоркі нашыя ў небе без нас шчырасцю незямной пакляліся. Мы якраз на зямлі ў гэты час зазірнулі ў прадонныя высі. Мы якраз на зямлі ў гэты час зазірнулі ў прадонныя высі. Зоркі нашыя ў небе без нас весці нас па зямлі захацелі. Мы якраз на зямлі ў гэты час думалі аб патойным вяселлі. Мы якраз на зямлі ў гэты час думалі аб патойным вяселлі. Зоркі нашыя, толькі б не згас позірк ваш і ўначы і ў блакіце, і апошнюю сцежку для нас велікодным агнём асвяціце, і апошнюю сцежку для нас велікодным агнём асвяціце. Зоркі нашыя ў небе без нас пазнаёміліся выпадкова. Мы якраз на зямлі ў гэты час прашапталі.
страшна мне не ўбачыць болей вочы, у якіх плывуць хмурынкі даўніх дзён. І сорам ваш жаночы і дзявочы, разгубленасць маю бярэ ў палон. І сорам ваш жаночы і дзявочы, разгубленасць маю бярэ ў палон. Сябе, як той агонь патухлы грэю, лаўлю з трывогай кожны сумны ўздых. Ці ўвод маладзь іду, а ці старэю, што хочацца абдымкаў маладых. Ці ўвод маладзь іду, а ці старэю, што хочацца абдымкаў маладых. Мне вашага паўслова дастаткова, каб я згубіў развагу і спакой. І галава моя ў пятлю гатова, развязанаю вашаю рукой. І галава моя ў пятлю гатова, развязанаю вашаю рукой. Свой лёс цяпер нялёгка перайначыць, я хоць надзею кволую тулю. Дазвольце слухаць вас, дазвольце бачыць, дазвольце не спяшацца ў пятлю. Дазвольце слухаць вас, дазвольце бачыць, дазвольце не спяшацца ў пятлю. Вы мне жыццём і забыццём былі, і першым, і апошнім спадзяваннем. За вами я ішла на край зямлі, на выспу сноў, што звалася каханнем. За вами я ішла на край зямлі, на выспу сноў, што звалася каханнем. Адстаўшую мяне дагнаць хацеў, нясмелы ў ранішніх сваіх намерах. Рака тугі цякла і ўсё круцеў, а енчыкам мальбы жаданы бераг. У роспач небыцця рака ўцячэ, саміх сябе дагнаць не змогуць хвалі. Не ведаю, ці будзеце яшчэ, ды дзякуй, што былі і што кахалі. Не ведаю, ці будзеце яшчэ, ды дзякуй, што былі і што кахалі. А я просто проспеваю песеньку на свой вершик,
Олеся вершаў не піша, а мне приходится и свои спевать. Вот эта песенка, я по натуре николи не люблю спазняться. Але один раз я спазніўся менавіта на сустрэчу з Барадуліным на 15 хвілін з-за таго, што я эту песенку дапісваў. Я з гадоў перажытых помню мітусню каляровых дзён, пошук выйсця і шлях дадому, і гуканні наўздагон, і памылак былых атрута з цягам часу губляе смак, што калісьці было пакуты, таго проста ўжо няма. І памылак былых атрута з цягам часу губляе смак, што калісьці было пакуты, таго проста ўжо няма. Я, бывае, блукаю летом за ўспамінамі следу след. Я, бывае, гляджу без мэты то ў люстэрка, то на партрэт, а бывае, сябе здзіўляю і ў доўгім жыцці надзей я спакою сабе шукаю. З цягам часу ўсё часцей я з гадоў перажытых помню мітусню каляровых дзён, пошук выйсця і шлях дадому, і гуканні наўздагон, і памылак былых атрута з цягам часу губляе смак, што калісьці было пакутай, таго проста ўжо няма. І памылак былых атрута з цягам часу губляе смак, што калісьці было пакутай, таго проста ўжо няма. Шаноўныя, дзякуй вам вялікі за гэтую сустрэчу, за тое, што напоўнілі нашу студыю і эфір радыё Марыя творчасцю. Дзякуй вам вялікі, нізкі паклон і да сустрэчы. І вам вялікі дзякуй і за тое, што запрасілі, і за тое, што выслухалі, і за тое, што так добра выглядаеце. Дзякуй. Дзякуй вялікі. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.